Першамай у Беларусі свята з прысмакам савецкага афіцыёзу, прысвечаныя працы, таму і арганізавалі ў працоўнай тэматыцы. Хто ў полі з трактарам, хто заколкаюць дроваў, як Лукашенка навучыў. Спартовыя эстафеты, канцэрты, раздаванне ўзнагародаў перадавікам вытворчасці і тэатральны парад прафесіяў. Ружаны Агра, встречайте! Как на зарплате после отпуска? Пустота и надежда. На афіцыйных тэлеграм і тэлеканалах мігацелі абноўленыя дошкі гонару і дыпломы. Працаўнікам такія ўзнагароды гарантуюць аднаразовую прэмію ці надбаўку да акладу штомесяц цягам года. Благодаря только коллективу. Працоўны чалавек – фундамент дзяржавы, заявіў і Лукашенка ў першамайскім віншаванні. Напярэдадні Белстат апублікаваў статыстыку, з якой вынікае, што гэты фундамент узмацняецца. Узровень беспрацоўя ў Беларусі падае, а колькасць занятых у эканоміцы расце. Глядзець трэба ў корань раўнання, кажа эканаміст Алесь Чайчыц. Калі занятых застаецца больш-менш столькі ж, а насельніцтва падае, то у вас, адпаведна, падае і беспрацоўе, чыста намінальна, у працэнце ад усяго насельніцтва. Пра тое, што там шмат добрых рабочых месцаў з'яўляецца ў эканоміцы, пра гэта гаварыць не даводзіцца. Дзяржслужбоўцы і прапаганда такой аналітыкі пазбягаюць. 1 траўня, згодна з рашэннем Лукашэнкі, свята удзячных дзяржаве працаўнікоў, а не Міжнародны дзень салідарнасці працоўных, як у краінах Еўропы, Лацінскай Амерыкі ды Азіі. Там прафесійныя звязы выходзяць на вуліцы з патрабаваннямі да ўладаў, каб палепшыць свае працоўныя правы і ўмовы. Мы патрабуем рэальнага павышэння заробкаў. Да гэтага часу кожнае павышэнне паглынала інфляцыя. Выйдзе сёлета беларусы з такімі патрабаваннямі скончылася б, як у Турцыі, дзе паліцыя ў пятніцу скарыстала сілу і слезацечны газ затрымала 400 асобаў. Незалежны прафсаюзны рух унутры Беларусі рэжым задушыў у 2020-2021 годах пасля масавых антылукашэнкаўскіх пратэстаў. Цяпер незалежныя прафсаюзы ў выгнанні могуць кансультаваць працоўных адно з-за мяжы, што, аднак, не гарантуе поспеху працаўнікам у залагоджванні іхных прававых пытанняў. На месцы ж засталіся толькі дзяржаўныя прафсаюзы. Дзяржаўныя прафсаюзы – гэта інструмент не абароны правоў працоўных, а інструмент кантролю на прадпрыемствах. В сітуацыі канфлікта працоўнага з кіраўніцтвам прадпрыемства дзяржаўныя прафсаюзы в 99% заўсёды займаюць пазіцыю кіраўніцтва і в лепшым выпадку просто адгаворваюць чалавека канфліктаваць. Кажуць, што давайте супакоімся, дадамовімся, не будзем падымаць шум. А прычыны для незадаволенасці ёсць. Гэта звышнагрузка на працаўнікоў, якая вынікае з дэфіцыту кадраў. Калі працаўнікоў не стае, абавязкаў дадаюць і іншым штатнікам. Перапрацоўкі не заўжды годна аплачваюць. Да таго ж стомленасць ці недахоп кваліфікацыі ў не сваіх абавязках прыводзіць да няшчасных выпадкаў. Як абараніць свае правы перад кіраўнікамі заводу, калі... Не так рэдкія выпадкі, калі намеснік дырэктара з'яўляецца кіраўніком ячэйкі прафсаюзаў на гэтым жа прадпрыемстве. Таму пра якія адстойванні правоў працоўных увогуле можна казаць. На фоне выезду з краіны сотень тысячаў занятых і дэфіцыту працаўнікоў Лукашенка 2 гады таму даў чыноўнікам загад сілком утрымліваць спецыялістаў на месцах. Если без вашего ведома руководитель-специалист, да и механизатор куда-то ушел, значит, его никто не должен там принять без вашей рекомендации. Пазней гэтая установка была пашыраная на ўсіх службовых асобаў. Поставленной задачей главы государства о том, чтобы ни одно должностное лицо, ни один руководитель не смог покинуть область, какую бы то ни было, без согласования с руководством области или города или района. Калі так можна чыноўнікам, то пачынаюць дазваляць сабе і кіраўнікі прадпрыемстваў. У соцсетках было некалькі публікацыяў працаўнікоў стратных вытворчасцяў, якія не атрымлівалі заробкаў падчас прастояў і якім адмовілі ў звальненні. Няма магчымасці людям реально змагацца за свае правы, што пад сабой у рынкавай сістэме разумее, што людзі, якія прапаноўваюць сваю паслугу, яны як бы за цану гэтай паслугі таргуюцца на гэтым рынку, ўсё іх няма магчымасці таргавацца з дзяржавай за справядлівую ацэнку іхнай працы. У дадатак узмацняецца ідэалагічны кантроль. Адміністрацыя Лукашэнкі распарадзілася укараняць пасады ідэолагаў ды ячэйкі дзяржаўных партыяў і ў прыватным сектары.
Грукаюцца да прыватнікаў і афіцыйныя прафсаюзы. Калі суполка паўстане, чакай дырэктываў зверху. Каго падтрымаць на выбарах, які наведаць сход і колькі працаўнікоў прывезці з сабою, напрыклад, на святкаванне першамаю. Юлія Цяльпук, Белсат. На сувязі Максім Пазнякоў, віцэ-старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Спадар Максім, вітаю вас. Дзякую, што далучыліся да нашага вечаровага эфіру. Вітаю. Як вам гэты супертрактар, які 1 мая аглядаў Лукашенка? Ну, ён, в прынцыпе, назваў гэта ледь не касмічным караблём, які зможа зрабіць все, што заўгодна. Ці гэта больш для паказухі, ну, ці сапраўды нейкае ноу-хау беларусы зрабілі? Ну, глядзіце, мы ўжо бачылі суперновы моцны беларускі ноутбук, потым мы ўжо бачылі беларускі электрамабіль таксама, ну, зараз убачылі супертрактор. Ну, што там можна сказаць пра тое, што супер? Ну, я не ведаю. Ведаю толькі адно, што рухавік там дзейсна самы моцны зараз у лінейкі беларускіх трактароў, але гэты рухавік кітайскі. Ну, тую сістэму кіравання, якую яны там увялі ў гэты трактар, ну, яе выкарыстоўваюць уже даўным-даўно самыя перадавыя маркі, такія як John Deere, там, напрыклад, і гэтак далей. Гэта першае. Па-другое, ну, зараз ён праходзіць іспыты на беларускай сельскай гаспадаркі. Ну, і як ён там сабе пакажа, гэта, вядома, толькі будзе праз час. І трэцяе, і самае асноўнае, колькі ж будзе каштаваць гэтае цуда і гэты касмічны карабль. Калі ён будзе і каштаваць як касмічны карабль, то хутчэй за ўсё яго пастігне тая ж самая судьба, што і беларускі электрамабіль. Таму ўсё трэба параўноўваць, калі мы будзем ужо ведаць, колькі гэта каштуе і якія насамрэч там ёсць характарыстыкі і наколькі яно насамрэч добра працуе і не ламаецца ва ўмовах беларускай і пагодных беларускага надвор'я і ва ўмовах беларускай гаспадаркі, беларускага сэрвісу і ўсіх тых нюансаў, скажем так, якія існуюць у Беларусі. Калі мы глядзім на самое свята 1 мая, ну, заўсёды ўзнікае пытанне, навошта гэтая паказуха, свята прапаганды. Ці заўсёды 1 мая ў Беларусі быў такім? Ці былі ўсё ж такі часы, калі, ну, сапраўды гэтае свята азначала сапраўднае свята рабочых у Беларусі? Ну, па-першае, 1 май гэта не нейкая собственность, так скажем, уласнасць Савецкага звязу ці Лукашэнкі. Гэта міжнародны дзень салідарнасці працоўных. Гэта такі узаконены дзень, аднадзённы міжнародны салідарны страйк. І калі дзяржава падтрымлівае гэтае свята, то яна, ну, прабачце, яна паказвае, што яна падтрымлівае права на свабоду аб'яднання, падтрымлівае права на страйк, права на незалежныя прафсаюзы і гэтак далей. Беларусь існавала да Савецкага звяза, Беларусь існавала і пасля яго распаду. Былі часы, калі пасля 90-х, там, канца 80-х пачаўся фарміравацца беларускі незалежны прафсаюзны рух, і былі першамайскія выступленні, дэманстрацыі, маніфестацыі, якія зараз мы можам назіраць у Еўропе, калі працоўныя выходзілі з патрабаваннямі да дзяржавы, по паляпшэнню сваіх умоў працы, па павышэнню заробкаў. Калі мы атрымлівалі дазволы ўжо ў больш познія часы, мы таксама выходзілі на першамайскія дэманстрацыі ў Менску. І не толькі ў Менску, мы падавалі заявкі ў шмат у якіх гарадах Беларусі. Але, канешне, у апошнія часы гэта было зрабіць вельмі цяжка і амаль немагчыма. Таму, канешне, Лукашенко стаў такім узурпатарам у тым ліку не толькі ўлады, но і прафсаюзнага руху і 1 мая як знакавага дня для ўсяго міжнароднага працоўнага руху. Ну, асабліва пасля ліквідацыі незалежных прафсаюзаў у Беларусі. Спадар Максім, ці ёсць у вас інфармацыя, наколькі зараз пагоршыўся, не спяшуся сцвярджаць, што палепшыўся стан беларускіх рабочых пасля 2020 года, асабліва улічваючы, што зараз канкрэтная частка працаўнікоў працуюць на вайскова-прамысловы комплекс Расіі?
Так, вы маете рацию, что зараз беларуская экономика ў першую чаргу выжывае за кошт войны России в Украине, за кошт российской агрэсіі. Гэта не сакрэт, амаль уся беларуская экономика працуе на Россию. Гэта і военно-вытворчыя прадпрыемствы, так, вытворчага комплексу военнага, гэта і там пашыў нейкіх формы, гэта у тым ліку і нафтаперапрацоўка, якая зараз працуе у тым ліку і на расійскі рынок, калі вось украінскія ВСУ вельмі паспяхова вынішчаюць нафтаперапрацоўчыя заводы на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. І, канешне, вельмі шкада, што нашы працоўныя такія з'яўляюцца такімі дзесьці саўдзельнікамі, так, ось падтрымліваюць сваёй працай вось гэтую вайну, нават самі таго не ведае, таму што, канешне же, ніхто там ім не расказвае, куды там ідзе іх прадукцыя, якую яны зрабілі. Но насамрэч без вось гэтай часткі, да, такой вось велізарнай часткі беларускай эканомікі Лукашэнку было б не выжыць, і, канешне, сітуацыя ў эканоміцы была значна горшай. Што датычыцца прамысловых прадпрыемстваў, то, ну, сітуацыя вельмі складаная. Прадпрыемствы, скажем так, выжываюць. Так, яны не на ўзроўні закрыцця, не на ўзроўні банкрутства, але ж узровень заробкаў, рынкі, ў першую чаргу рынкі збыту, і ўсё гэта зараз складана, скажем так. Закрыліся еўрапейскія рынкі, высокомаржинальные, самые прыбытныя рынкі, на якіх працавалі беларускія прамысловыя прадпрыемствы, нафтаперапрацоўчы комплекс, угнаенні, азотныя, калійныя, таксама БМЗ значную сваю частку прадукцыі адпраўляў у еўразвяз. Зараз прыйшлося пераарыентавацца. Тыя рынкі, якія зараз маюць беларускія прадпрыемствы, гэта Расія ў першую чаргу. І заробкі, канешне, застаюцца вельмі сціплымі. Ну, напрыклад, асноўныя заробкі на беларускіх прадпрыемствах для такіх працаўнікоў, не унікальных там якіх-то спецыялістаў, гэта ў раёне 2000 рублёў, 1,5-2, ну, у Менску там крыху больш, 2,5. Гэта самыя папулярныя заробкі на прадпрыемствах, кшталту там Нафтана, Гродна-Азота, там БМЗ і так далей. Маладыя працоўныя прыходзяць, атрымліваюць і таго менш. Там могуць там ад 1300-1400 разнымі, так, ну, бруднымі атрымліваць. То бок гэта такія заробкі, на якія, ну, будаваць сваё жыццё, нейкую будучыню вельмі складана, вельмі цяжка, у том ліку сям'ю, дзяцей, там нейкае жытло і так далей. Ну, гэта немагчыма. Гэтых грошай там, ну, можа хапіць толькі на яду, там, на ежу, ну, лепшым на нейкую вопратку. Казаць тут пра адпачынак, пра якаснае харчаванне, пра там нейкую платную добрую адукацыю немагчыма. Абсалютна немагчыма, тым больш, што кошты ў Беларусі, ну, зараз яны нават там-сям, да, дзесьці вышэй нават, чым у заходняй Еўропе. Таму, канешне, сітуацыя вельмі складаная, і таму Лукашенко пачаў перамовы з Трампам, каб якімсьці чынам знайсці выхад пасля таго, як ці замарозіцца вайна в Украіне, ці Расія не зможа больш плаціць беларускім прадпрыемствам за іх прадукцыю. Таму вось зараз гэтыя ўсе перамовы з Трампам і па здыму санкцый пачаліся.